Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Олександр Кнурович і Атмосфера. Лукашенко усё. Здаўся. Цікавы поворот падзеяў. Вось яшчэ учора усё у нас было добра. Мы выпраўлялі ў космос сімпатычную турыстку і церабілі даўгуніцу. І эканамічныя далягляды былі цалкам вясёлкавыя. А сёння куды ўсё падзелася? Адкуль узяўся гэты песімізм у словах нашага галоўнага геастратэга, футболіста, фотографа і, вядома, эканаміста. Дарагія сябры, пераход ад малявання фантастычных гарызонтаў для беларускай прамысловасці у сужэнстве з Расіяй, Кітаем, ну і М'янмай, Нікарагуа, Пакістанам, вядома, гэты пераход выглядае настолькі рэзкім, што мы вырашылі прысвяціць яму спецыяльнае выданне, каб разам з вамі высветліць, чаму разам пад гэтымі гарызонтамі зноў давядзецца зацягнуць тужэй паясы. Чаму не працуе ні стаўка на расійскі рынок, ні сяброўства з далёкімі краінамі, ні апора на савецкую прамысловасць. І, дарэчы, аўтобус МАЗ у Расіі ўсё ж такі згарэў цалкам. Дачакаліся. Таму запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся як найямчэй. Гэта атмасфера спецвыдання. Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. З аднаго боку, мы як пры Хрушчове. Захаду не баімся і праз год, ну 2, ну может быть 4 яго абгонім і перагонім. Вось, послухайте. Основа у нас есть. Одеть, накормить людей, защитить себя, перемещаться, строить, убирать улиц и прочее. Все это у нас есть. В чем-то отстаем. 3, 4, 5 лет. Пятилетка точно, если мы будем этим путем идти и смотреть свое развитие экономики, мы их догоним и перегоним. З іншага боку, чаму я раптам загаварыў пра пессимизм? Давайте таксама прислухаемся. Естественно, 4,5 или 5% ни у нас, ни у России постоянно быть не может. Но это не страшно, потому что тот процент или 2, который мы будем прорастать в 27-30 годах, он будет весомее, чем сегодняшние 3, 4 или 5%. Ну, вот так экономически, если рассуждать, вы понимаете. Гэта што? Таварыш, ты ж нам абяцаў няспынны эканамічны рост, вышэй за сярэдні ў свеце. А гэта значыць вышэй за 2,5–3% гадавых. Адкуль? Якія 1-2? Мы ж так, не тое, што Польшу ці Літву не дагонім ніколі. Мы і Малдову наперад прапусцім. Нядоўга засталося. І будзем толькі услед глядзець, са слязьмі на вачах. Давайце зірнем больш уважліва. Вось ён кажа пра 4,5–5% росту, якія не могуць быць пастаянны. Надеяться на то, что все время будем расти по 5%, не приходится. Калі такі рост быў у Расіі ці Беларусі? Глядзім? Правільна. 14 гадоў таму, яшчэ ў 2011, на парах ад нафтавага ралі нулявых, яшчэ да таго, як Расія, падымаючыся з каленяў, моцна стукнулася галавой. А хацелі мы чаго? Я нагадаю, у нас у планах на 21-25 гады было напісана, што якраз цяпер мы павінны былі прасці тэмпам 6% на год. Так. І на гэтым плане стаіць ягоны подпіс. Я нават скажу больш. Той самы чалавек, які маляваў гэты план, Роман Галоўченко, так хацеў застацца на сваёй пасадзе, пабыць яшчэ крыху прэм'ер-міністрам, што паспеў пару месяцаў таму прэзентаваць план развіцця эканомікі да 2040 года, дзе абяцаў за 15 гадоў падвоіць наш ВУП. Значыць, мы до 2040 года меліся быць недзе там, дзе цяпер Польша і Літва. А гэта і ёсць. Рост у 2 разы за 15 гадоў. Гэта азначае сярэднегадавы ніяк не менш за 5%. 5? Не 1 ці 2. Кар. І чаго ж гэта мы такога добрага чалавека, такога эканаміста знялі з працы і пасадзілі ў фатэль кіраўніка Нацбанку, а ўзялі на ягонае месца цалкам адэкватнага пакуль чалавека, які кажа, што стабільнасць важнейшая за выдзіманыя лічбы эканамічнага росту. Мое личное мнение я могу публично озвучить,
что выбирая между большим ростом и макроэкономической стабильностью, я бы выбирал второе. Навошта мы так зрабілі? Пра гэта пазней. Дайце прыгледзімся да яшчэ пары важных момантаў. Мы сегодня вчера приросли в 2024 году больше, чем Германия. И мы об этом можем говорить, потому что у нас не ноль был. У нас очень высокая была база экономики. И нам 4% добавить это очень сложно. Так, найперш пра нямецчыну. З улікам узроўню цэнаў, гэта значыць з увагі на парытэт пакупніцкай здольнасці, узровень ВУП нямецчыны у разліку на чалавека 63 тысячи долараў. Узровень Беларусі 28 тысячаў. Гэта значыць, калі ў іх рост маленькі 1%, гэта 630 долараў на чалавека. Нам трэба вырасці на 2,2%, 2,2 разы больш, каб хаця б не адстаць. Гэта і завецца. У іх высокая база, у нас нізкая. І нізкая будзе яшчэ вельмі і вельмі доўга, як мінімум да смерці вось гэтага эканаміста. І калі мы зірнем не за 1 год, а хаця б за 4, то высветліцца, што ў нямецчыне рост за гэты перыяд склаў 4,6%, ці прыкладна 2900 долараў на чалавека. У Беларусі за гэтыя 4 гады 5,2%, або 1500 долараў на чалавека. 2900 у іх і 1500 у нас. Гэта ўжо з улікам розніцы ў цэнах, нагадаю. Дык мы адстаем ці даганяем? Насамрэч, пытанне стаіць інакш. Ён не разумее, ці ён разумее і свядома падманвае беларусаў, лічачы, што яны, то бок вы, 2 плюс 2 складаць не ўмееце. Добра, з матэматыкай разабраліся. Давайце пабачым, а што ж усё-такі не працуе? Дзе спатыкнулася ўначы чарговы раз кульгавая кабыла беларускай эканомікі? Адразу скажу, у Беларусі ёсць дзве эканомікі. Адна здаровая, прыватная, якая стварае сёння практычна палову ВУП, і якая існуе ў вельмі цяжкім канкурэнтным асяроддзі. Яна вырасла насупраць жаданню Лукашэнкі. Пра яе ён гаворыць выключна зняважліва. Ён не верыць, што прыватны бізнес увогуле можа быць сумленным. Але менавіта гэтыя людзі, гэты клас са 100 тысяч уласнікаў прыватных кампаніяў і 230 тысяч прадпрымальнікаў, яны і захоўваюць эканоміку ў адносна здаровым стане. Пра іх не гавораць пра тэлевізары, ім не даюць бясплатных грошай, не пляскаюць па плячы, але яны працягваюць працу. Ёсць другая частка, тая самая дзяржаўная, якая ў нас як бы і галоўная, вось пра яе і ідзе звычайна размова. МАЗ, Камунарка, Атлант, Беллегпрам і АЭС. І такім чынам, як выглядае ідэальны лад эканомікі паводле Лукашэнкі. Дзяржава, як адказны, ашчадны і руплівы гаспадар, вылучае грошы. Інвестуе. Грошы, вядома, ягоныя, Лукашэнкаў, асабістыя. І эфектыўныя, і амаль бясплатныя кампетэнтныя дзяржаўныя службоўцы хутка і танна будуюць канкурэнтаздольныя заводы або развіваюць фамільнае срэбра, спадчыну БССР. І ўсе шыхтуюцца ў чаргу па нашыя трактары, гадзіннікі, малочныя прадукты і лядоўні. Жыццё уладкаванае трошкі інакш. Па-першае, няма ніякіх кампетэнтных дзяржаўных кіраўнікоў. Яны могуць распараджацца бясплатнымі дзяржаўнымі грашыма, дурыць галаву людзям. І яны, у лепшым выпадку, крадуць. Апошні прыклад эпізод на беларускай чыгунцы. Там амаль усё кіраўніцтва павязалі. І гэта ўсё ягоныя прызначэнцы. Найлепшыя з лепшых, іншыя ж не ідуць. Але я сказаў, што гэта самы лепшы варыянт. Чаму? Бо ў гэтым выпадку прадпрыемства хаця б працуе, і страты ад крацяжоў невялікія ў дзяржаўных маштабах. Гісторыі ж з дзяржаўнымі мільярднымі інвестыцыямі, якія так і не здолелі пачаць працаваць у прыбытак, яны нашмат страшнейшыя. За гэтыя грошы можна было пабудаваць другую эканоміку. А захаваныя савецкія заводы – гэта ж яшчэ адна прорва, што жарэ грошы падаткаплатнікаў. Гомсельмаш зноў шукае крэдыт.
У яго зноў страты. У 2020 годзе было мінус 150 мільёнаў долараў. 150 мільёнаў. І вось зноў, нягледзячы на тое, што, як выхваляецца Лукашенко, расійскі рынок адкрыты быў. Толькі там цяпер эфектыўныя азіяты, а не мы. Давайте спытаем у металургічнага заводу пра затрыманыя заробкі і немагчымасць разлічыцца з пастаўнікамі. Як ім? Ці, вось, напрыклад, у савецкія часы мы выраблялі да 70 тысяч трактароў. Цяпер у 2 разы менш. І, вядома, экспорт. Мы палаяліся з усім цывілізаваным светам. Беларусы сказалі Лукашенку «сыходзь», а яму не вельмі хацелася. Як жа он без мерседесаў, 17 рэзідэнцаў і ўсяго астатняга. Выніку давялося стаць суагрэсам, дапамагчы Крамлю у яго вайне. І для нас застаўся толькі адзін рынок – расійскі. Рынок рос, падтрыманы ваеннымі выдаткамі. І ў нас раслі сектары, якія дапамагаюць Расіі забіваць украінцаў. Але гэты рост ужо спыніўся. А ніякіх іншых рынкаў у нас і няма. Кітай прадае нам утрая больш, чым купляе ў нас. Была яшчэ адна ідзея. Памятаеце? Мьянма, Зімбабве, Куба з Нікарагуа, Венесуэла, Чад. І рвануць з нашай падтрымкай. Пойдуць у рост, і мы заробім. Гэта ілюзія, хлусня. Гэта вельмі небяспечны міф. Гэтай краіны незалежная ўжо гадоў так 60. Яны маюць такі нізкі ўзровень жыцця з уласных, унутраных прычынаў. І там ужо былі і ЗША, і Еўразвяз, і нават Кітай. І ўсе намагаліся дапамагчы, і ўсіх не атрымалася. І на ўсе сышлі. Гэтым краінам, як наркаманам, патрэбныя грошы на чарговую дозу. І ў выніку будзе чарговае спісанне даўгоў, як у гэтым мінулым годзе Кубе і Венесуэле. Будзе выключна так, лішнее пацверджанне. Резюме. Няма унікальнай беларускай эканамічнай мадэлі. Дзяржаўная частка нашай эканомікі цяжкая, неканкурэнтаздольная, стратная. І чым раней мы тое прызнаем, тым раней пачнем лячыць. Для мяне сімвалам сённяшняй беларускай дзяржаўнай эканамічнай мадэлі з'яўляецца самазагаральны аўтобус МАЗ. Яны ўсе пылаюць, там канструктыўная праблема. Але нікому не свярбіць нешта мяняць. Больш за тое, мы даем 200 мільёнаў долараў з кішэні беларусаў на новую вытворчасць. Калі раней яны проста ўзгараліся, то ў гэтым месяцы аўтобус упершыню згарэў цалкам. Дашчэнту. Дзякуй Богу, ніхто не загінуў, але мы працягваем іх прасоўваць. Мышы плакалі, калоліся, але працягвалі грызці кактус. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.